Вас вітае проект «Будучыня». Навуковы агляд на канале «Нямецкая хваля». Пра нашыя сённяшнія тэмы ў анонсе. Новыя сэрцавыя кляпаны. Рамонт ствалавымі клеткамі. Новая гібридная тэхніка для кожнай мадэлі аўтамабіля. І новая сістэма аўдыаабвешчання. Тунэлі будуць больш бяспечныя. Але на пачатку давайте зазірнем у будучыню, у нашу асабістую будучыню. Складана ўявіць, як усё зменіцца праз 10-20 гадоў. Можна толькі здагадвацца пра гэта. Не існуе чароўнага люстэрка, у якім мы цяпер маглі б убачыць, як будзе выглядаць наш твар у старасці. Але навукоўцы з інстытуту імя Макса Плянка ў Заарбрукене наблізіліся да развязання. Крыстына Шэрнбаум кіруе камерай. За мінулыя гады яна паспела зрабіць тысячы здымкаў, а дакладней сканаў у 3 вымярэннях. Перад працай камеру дакладна наладжваюць, наладкі асвятлення і адчувальнасці правяраюць на кампутары. Можна пачынаць. Трэба зноў наладзіць фокус і ўзровень. Нешта не атрымліваецца. Але ўрэшце ўсё атрымалася. Лазер загудзеў і пачаў перадаваць элементы выявы пункт за пунктам. Калі ўсё будзе гатовае, я змагу прэзентаваць мадэль не толькі ў 2 вымярэннях, але ў любой іншай перспектыве. Я здымаю аб'екты адначасова ў розных перспектывах. З 1000 кропак кампутар складае матрыцу. У выніку атрымліваецца аб'ёмная маска. Сканы твараў у 3 вымярэннях рабіліся і раней, але цяпер інфарматыкамі рухае навуковы інтарэс. Крыстына Шэрнбаум хоча ведаць, як змяняюцца нашыя твары, калі мы старэем, хаця яна не медык, а інфарматык. Усе здымкі апрацоўваюцца на кампутары. На іх накладваецца адмысловая тэкстура, падобная да скуры. На гэтым твары, які мы штучна састарылі, відаць, што калі чалавек старэе, то пэўныя рысы выяўляюцца больш выразна. Прыкладам, нос. Тут збоку ён выдаецца ўсё больш, калі чалавек старэе. Кампутар параўноўвае, як змяняюцца ў старасці прыкладам вялікія насы ды вузкія рты і стварае паводле гэтага прагнозы. Звычайна змяняюцца і контуры твару, якія спачатку вельмі падобныя, а ў немаўлятаў дык наогул амаль аднолькавыя. Чым старэйшы твар, тым больш спецыфічнаю робіцца гэтая форма. Хаця праграма і не дае фізіялагічных звестак, але можа дапамагчы медыкам. Можна выкарыстоўваць гэтыя звесткі для параўнання. Калі робяць аперацыі на твары, трэба вызначыць, дзе лепш размясціць шнар. Бо дзіця працягвае расці, і важна ведаць, як гэты шнар паводзіць сябе ў старых людзей і арыентавацца паводле гэтага. Вось адзін з мажлівых спосабаў выкарыстання. Гэты метад можа прыдацца і тады, калі дзіця згубілася, бо паліцыі патрэбны актуальныя здымкі шуканых дзяцей. Навукоўцы істотна палепшылі сканер, што робіць здымкі ў 3 вымярэннях, але не ўсе праблемы пакуль развязаныя. Такія вымяральныя прылады ніколі не гарантуюць дакладнасці. У сканах заўсёды сустракаюцца памылкі. Цяжка выявіць, дзе вымярэння зрабілі правільна, а дзе ёсць памылка. Натуральна, гэта можна праверыць уручную, зрабіўшы дадатковыя вымярэнні. Але нашмат цікавей выявіць, як можна аптымізаваць гэты метад з дапамогай удасканаленняў, што функцыянуюць толькі ў гэтай канкрэтнай базе звестак. Несумненна, інфарматыкі з інстытуту Макса Плянка дадуць рады і гэтай праблеме. Да таго ж яны заўсёды могуць праверыць свае вылічэнні ў рэальнасці. У рэальнасці амаль усе людзі ў старасці сівеюць. Але ў нашым сённяшнім пытанні гледача з Індыі ідзецца пра той час, калі валасы яшчэ не страцілі свайго пачатковага колеру.
Прывітанне. Як цудоўна, што вы зноўку з намі. І вось яшчэ адно цікавае пытанне, якое даслаў нам глядач. Шайлендра Раторе з Індыі хоча ведаць, чаму валасы ў людзей розных колераў. Мала хто задаволены сваімі валасамі. Той, хто мае гладкія, хоча мець хвалістыя. Той, хто мае даўгія, хоча мець кароткія, альбо нашмат даўжэйшыя. А калі валасы цёмныя, хочацца быць бляндынам. Там, дзе пераважаюць брунеты, светлы колер валасоў лічыцца асабліва шыкоўным. Для іх асвятлення выкарыстоўваюць хімікаты, якія выцягваюць з валасоў натуральныя фарбавальнікі. Фарбавальнік, які прадукуе наш арганізм, называюць меланінам. Які тып меланіну мае чалавек, залежыць ад генаў. Меланін афарбоўвае валасы ў чорны, брунатны альбо светлы колер, часам і ў руды. А апошні варыянт рэдкі, хаця, паглядзеўшы на гэтых людзей, у гэта цяжка паверыць. Рудых застаецца ўсё менш, затое распаўсюджваюцца гены, якія адказваюць за чорны меланін. Толькі 2% жыхароў зямлі рудавалосыя ад прыроды. Але той бяды, навошта тады фарба для валасоў? Рудыя валасы шыкоўныя, бо рэдкія. Як і зялёныя. А ў Азіі не часта сустрэнеш бляндына. Чаму ж у людзей розныя колеры валасоў? Бо гэта прыгожа, бо такая воля прыроды, бо кожны хоча быць у нечым непаўторны. Калі ў вас узніклі пытанні, напішыце нам наш сайт у інтэрнэце dv.world.de/проект-цукунфт. Да хуткай сустрэчы і не забывайцеся, важна не перастаць задаваць пытанні. А гледачы, якія дасылаюць нам такія цудоўныя пытанні, атрымаюць ад Айнштайнчыка ў падарунак гэтыя DVD. Напішыце нам. На нашым сайце dv.world.de/проект-цукунфт вы знойдзеце тэмы нашай праграмы і фармуляр, які трэба запоўніць. Калі вам пашанцуе, мы дашлем такі DVD і вам. Сэрцаваму кляпану даводзіцца працаваць вельмі шмат. Каля 70 гадоў запар ён увесь час адчыняецца і зачыняецца, каля 2,5 мільярдаў разоў без перапынку і выходных. Калі кляпан працуе кепска, узнікае пагроза жыццю, і яго трэба замяніць. У гэтым выпадку пакуль існуюць дзве магчымасці. Абедзве маюць шмат хібаў. Швайцарскі навуковец зрабіў адкрыццё, якое дазволіць скараціць колькасць аперацыяў, перадусім для дзяцей. Гэта сэрцавы кляпан авечкі. Яго вырасцілі ў лабараторыі універсітэцкай клінікі ў швайцарскім Цюрыху. Стваральнік новых сэрцавых кляпанаў Зімен Гёрструб ацэньвае новую мадэль. Пад ягоным кіраўніцтвам тут вырасцілі сотні такіх кляпанаў. Мэта нашых доследаў выкарыстаць у лабараторыі клеткі пацыента, каб стварыць з іх новы сэрцавы кляпан, які добра функцыянуе. Цяпер хірургі выкарыстоўваюць вось такія штучныя кляпаны. Ёсць і мадэлі з жывёльнай тканкі. Іх заўсёды робяць з мёртвага матэрыялу, бо іначай ёсць рызыка непрыняцця імплантаванага кляпану арганізмам. У гэтым ёсць і свая хіба. Кляпаны не растуць разам з целам пацыента. Гэта вялікая праблема, перадусім для дзяцей. Малым пацыентам даводзіцца замяняць сэрцавы кляпан кожныя некалькі гадоў. Таму дзецям даводзіцца вытрымліваць да 5 аперацыяў, пакуль яны не стануць дарослымі. Зімон Гёрструб хоча пакласці гэтаму канец. Ён ускладае вялікія надзеі на досведы з авечкамі, ды хоча вырасціць кляпан, які будзе працягваць расці ў арганізме. Авечка – гэта ідэальная мадэль, перадусім, што тычыцца выкарыстання ў сэрцава-судзеннай сістэме. Па-першае, таму, што анатамічная будова і памеры падобныя. Па-другое, вядома, што калі нейкая мадэль кепска спрацоўвае ў авечкі, то гэта відаць вельмі хутка. То бок, на прыкладзе авечкі нашмат хутчэй відаць паспяховасць метаду, чым калі б яго адразу выпрабоўвалі на людзях. Перад тым, як вырабіць сэрцавы кляпан, ён дастае клеткі з крывяноснай судзіны на шыі авечкі. Гэтыя клеткі размнажаюць у лабараторыі ды наносяць на каркас цукру. Форма каркасу дакладна адпавядае форме сэрцавага кляпану. У біярэактары клеткі трывала прырастаюць да каркасу і праз 8 тыдняў утвараюць новы кляпан.
Пры гэтым каркас цалкам расчыняецца. Спажыўная рошчына цягам гэтых 8 тыдняў рухаецца, імітуючы біццё сэрца. Як мы ведаем, у сэрцава-судзеннай сістэме ёсць свой ціск і плыні, таму мы распрацавалі сістэму, якая абмывае гэтыя кляпаны з улікам адпаведнага ціску і плыняў. Мы называем гэта кандыцыянаваннем. Гэта пэўнага кшталту трэнінг, каб вырабіць якасную тканку сэрцавага кляпана. Гёрструп перасаджвае вырашчаны кляпан той жа авечцы, клеткамі якой скарыстаўся. Таму арганізм прымае імплантант. У авечак перасаджаны кляпан функцыянуе добра. Зыману Гёрструпу давядзецца шмат папрацаваць, каб гэта стала магчымым і для чалавека, хаця ў ягонай лабараторыі ўжо паспяхова вырасцілі каля 100 чалавечых кляпанаў. Натуральна, мы рыхтуемся ўпершыню выкарыстаць гэты метад у клініцы, але зможам гэта зрабіць толькі тады, калі назбіраем дастаткова інфармацыі цягам эксперыментаў з жывёламі. Пройдзе некалькі гадоў, пакуль першае дзіця атрымае такі сэрцавы кляпан, і колькасць патрэбных аперацыяў зменшыцца да 1. Каля 1% ўсіх дзяцей нараджаецца з хібаю сэрца. Для іх сэрцавы кляпан, які працягвае расці пасля перасаджвання, быў бы выратаваннем. А я вітаю ў студыю біямедыка Франка Эмрыха. Наколькі мы можам спадзявацца на гэтыя выпрабаванні? Натуральных органаў ды тканак для трансплантацыі вельмі моцна бракуе, таму гэтыя штучна вырашчаныя органы вельмі важныя для будучыні. Ці з'явяцца некалі кляпаны, што працягваюць расці ў арганізме? Як мы толькі што ўбачылі, яны ўжо існуюць, як у выпадку з жывёламі, пра што распавёў спадар Гёрструп, так і для людзей. Каб зрабіць такую аперацыю чалавеку, трэба ўзяць у яго ствалавыя клеткі. Як гэта робіцца? Вельмі зручная крыніца пупавіна дзіцяці, то бок кроў ды клеткі з пупавіны. Такія клеткі можна атрымаць і з коснага мозгу. Гэта трохі больш складана і балюча. Перавага пупавіны ў тым, што адтуль можна атрымаць кроў без інфекцыі. Таму клеткі, якія мы адтуль здабываем, вельмі чыстыя. Ці можна казаць пра перспектыву стварэння ідэальнага складу запасных частак для чалавека? Гэта цалкам магчыма, бо з'явіліся, а за апошнія гады і заўважна палепшыліся метады глыбокага замарожвання клетак ды тканак, то бок іх захоўваюць пры мінус 190 градусах і яны могуць ляжаць там дзесяцігоддзямі. І некалі яны нам спатрэбяцца? Так, іх размарозяць і выкарыстаюць. Калі чалавек пастарэе. Некаторыя жывёлы ў гэтым апярэдзілі чалавека. Ім не трэба захоўваць ствалавыя клеткі, бо гэты рэзерв яны маюць у сябе. Хаця адразу і не скажаш. Напрыклад, аксалотль, від саламандраў, які сустракаецца ў Мексіцы, здольны на тое, пра што нам застаецца толькі марыць. Якую б частку цела ён не пашкодзіў, яна вырастае зноў. Гэта датычыць нават сэрца і мозгу. Мы бачым, як рэгенеруецца нага аксалотля. Нібы дзякуючы чарадзейнай палачцы, яна аднаўляецца за 10 тыдняў. Як у яго атрымліваецца перапраграмаваць клеткі цела, цягліцы ці козныя тканкі? Так, ён мае адну ўласцівасць, якую ў людзей ужо няма, але ў некаторых праявах яна яшчэ захавалася. Напрыклад, калі параніць падушачку пальца, яна вырастае зноў. Падушачка пальца? Так, яна звычайна адрастае пасля пашкоджання, і гэта не проста група клетак, а ўжо сфармаваная падушачка. Гэта рэшткавыя праявы гэтай функцыі ў чалавека. Яшчэ мы назіраем і інтэнсіўна даследуем яе ў авечак. Калі адбываецца інсульт, неўроны гінуць, і арганізм, так бы мовіць, кліча на дапамогу. На гэта рэагуюць ствалавыя клеткі. Яны накіроўваюцца з пэўных месцаў, дзе дагэтуль былі сабраныя, і праходзяць праз здаровыя тканкі, напрыклад, праз здаровыя нервовыя тканкі туды, дзе бракуе кіслароду. Там яны могуць аднавіць пашкоджаныя функцыі. У гэтым, дарэчы, унікальнасць ствалавых клетак. Аналагічныя сігналы дасылае арганізму і пашкоджаная нага малой саламандры. То бок мы маем з ёю нешта супольнае. Можна і так сказаць. І без ствалавых клетак тут не абысціся. Так.
Ці можам мы гэта нейкім чынам выкарыстаць? Мяркую, што аксалотль актыўна вывучаюць. Ці могуць людзі нейкім чынам пераняць яго здольнасці? Натуральна, трэба зразумець разнастайныя сігналы, вызначыць, якія малекулы перадаюць у яго гэтыя сігналы і паглядзець, ці ёсць параўнальныя малекулы ў чалавека. Гэта можа стаць стымулам для стварэння новых лекаў, але трэба мець на ўвазе, што гэтыя сігналы трэба выкарыстоўваць вельмі мэтанакіравана. Нельга, каб такія лекі ўплывалі на ўвесь арганізм. Іх трэба выкарыстоўваць дакладна ў тым месцы, дзе адбываецца рэгенерацыя. Калі не зважаць на лекалізацыю, гэта можа прывесці да непажаданых вынікаў. Значыць, на ўзор аксалотля, але з розумам. Шчыра дзякуй за гутарку, спадару Эмрых. Сэрца аўтамабіля – рухавік. Але некаторыя маюць ажно па два сэрца – звычайнае ды электрычнае. Гэтыя аўты называюцца гібрыдамі і разам з электрычнаю мадэллю маюць дапамагчы захаваць экалогію. Аўтамабілі будучыні пакуль недасканалыя. Яны дарагія, электрапрываду стае толькі на невялікую адлегласць, дадатковае абсталяванне займае шмат месца. Задача інжынераў – максімальная кампактнасць. Sie nimmt zu viel Platz weg. Die Aufgabe der Ingenieure ist also unter anderem Kleinkriegen. Аўтамабіль-гібрид – масавы і даступны для кожнага гаманца. Мартін Мерц з Цэнтру аўтаэлектронікі ды мехатронікі імя Фраунгауфера мяркуе, што гэта магчыма. Каб даказаць гэта, ён хоча стварыць магутную гібридную сістэму, якая пасавала б любое аўта. Навукоўцы хочуць рэалізаваць свой план на Audi TT. Гэтае аўта малое, кампактнае і спартовае. Як і ў кожным іншым аўце, у ім пад капотам мала месца для дадатковай магутнай тэхнікі. Ні для акумулятара, ні для электронікі або рухавіка. Але што да рухавіка, то Мартін Мерц мае новую ідэю. У гэтым аўтамабілі мы звычайную трансмісію не чапаем, а проста дадаем у вобласці задняй восі электрычную сістэму рухавікоў. Яна складаецца з двух электрарухавікоў па адным для кожнага кола. Гэтак мы рэалізуем не толькі класычную функцыю гібрыда, але і часова функцыю поўнага прыводу ды устойлівасці на дарозе, якая пераўзыходзіць звычайны кантроль устойлівасці. Але ёсць і іншыя перашкоды. Звычайна электроніка ў аўце разлічаная на аўтамабільную батарэю, то бок на 12 вольтаў. А электрарухавіку трэба акумулятар, якія даюць 420 вольтаў. З-за высокага напружання ўсё электроннае абсталяванне і кабелі ў аўце адразу перагарэлі. Таму без трансфарматара ніяк. Але яму трэба месца. Ваганне напружання і магутнасці вялікіх гібрыдавых акумулятараў можа ўраўнаважыць толькі камутатарная шафа. Аднак інжынерам з Нюрнбергу ўдалося зменшыць аб'ём абсталявання да памераў ноутбука. Для гэтага яны выкарысталі самы эфектыўны на сёння паўправаднік. Бракуе толькі батарэі. Мартін Мерц усталяваў 8 модуляў, якімі кіруе кампутар. Гібридная мадэль Audi TT можа праехаць 10 кіламетраў толькі на электраэнергіі. Здаецца, гэта мала, але для кароткіх паездак па горадзе падчас руху з частымі прыпынкамі гэта дазваляе зэканоміць паліва. Часткі акумулятараў Мерц размеркаваў у багажніку, але месца яны не забіраюць. У багажніку гэтай Audi ёсць частка з плястыку. На іх месцы мы ўсталёўваем электрычны акумулятар. Перавага для кіроўцы ў тым, што не ўзнікае абмежаванняў у аб'ёме багажніку. А дзякуючы гэтай канцэпцыі модуляў мы можам вельмі гнутка размяркоўваць акумулятары ў розных тыпах багажнікаў. Напрыканцы году гібрид Мартіна Мерца накіруецца па тэставай трасе. Калі ён вытрымае выпрабаванне, то неўзабаве кожны зможа зэканоміць шмат паліва ў гарадскім руху. Але адкуль браць электрычнасць? Гэта мусіць быць электрычнасць з альтэрнатыўных крыніцаў, інакш выкарыстанне электрамабіляў не мела б сэнсу. Калі аднойчы ўсе захочуць перасесці на іх, то 45 мільёнам аўтаў у Нямецчыне спатрэбіцца экалагічна чыстая электраэнергія. Доктар Гюнтер Эберт з Інстытуту сонечных энергасістэмаў займаецца гэтаю праблемаю. Цяпер 15% электраэнергіі забяспечваюць альтэрнатыўныя крыніцы. А для электрааўтаў яе спатрэбіцца нашмат больш.
Праблема ў тым, што энергію ветру і сонца нельга атрымліваць у любы час. На жаль, электрычнасць з ветру ды сонца мае адну хібу. Яе нельга ўключыць, націснуўшы на кнопку. Нам трэба навучыцца захоўваць электраэнергію альбо іншым чынам дасягаць балансу пры выкарыстанні альтэрнатыўных крыніцаў энергіі. Навукоўцы прыдумалі рэвалюцыйны метад. Яны хочуць выкарыстаць акумулятары гібрыдных і электрааўтаў у якасці прамежкавага збіральніка энергіі. Паводле гэтай схемы электрычнасць з альтэрнатыўных крыніцаў энергіі будзе падавацца ў акумулятары ўсіх электрамабіляў, якія падлучацца да адпаведнай разеткі. Перадусім уначы, калі дзякуючы ветру вырабляецца больш электраэнергіі, чым выкарыстоўваецца. На наступны дзень, калі аўтамабілі стаяць перад офісамі без справы, электраэнергію можна аўтаматычна закачваць назад у электрасетку. Зразумела толькі тады, калі карыстальнікі аўтамабіляў таксама згодныя. Для гэтага даследнікі распрацоўваюць разумныя сістэмы камунікацыі, якія ідэнтыфікуюць аўтамабілі на станцыях зладоўвання праз радыёсігнал або кабель і разлічваюць энергетычныя плыні. Пры гэтым кожны карыстальнік можа ў любы час вырашыць, колькі электраэнергіі пакінуць у аўце. Натуральна, што да рэалізацыі праекту электрамабільнасць трэба шмат зрабіць, але ж гэтая перспектыва не належыць больш да вобласці фантастыкі. Электрамабілі нашмат цішэйшыя за звычайныя аўты. Хаця дарожны рух і прадукуе менш шума, але гэта не вельмі дапамагае, калі трэба зразумець абвесткі, якія робяцца пры аварыі ў тунэлі. Тэарэтычна, кіроўцам, якія затрымліваліся ў адным з 300 тунэляў Нямецчыны, маюць паведамляць інфармацыю праз дынамікі. Гэта можа выратаваць жыццё, але пакуль што гэтая ідэя не спраўдзілася на практыцы. Выгукаў у тунэлі не чуваць. Гэтай праблемаю заняліся адмыслоўцы з галіны акустыкі. Рух у гэтым тунэлі перакрыты. У ім адбываецца навуковы эксперымент. Олівер Райман і Рольф Майер – эксперты ў пытаннях акустыкі. У іх распараджэнні аўта набітыя вымяральнымі прыладамі, каб праслухаць гэты тунэль. На пачатку ўключылі клясыку, але навукоўцаў цікавіць не музыка, а тое, ці будзе чуваць абвесткі. З дапамогай лазеру яны дакладна мераюць адлегласці паміж мікрафонамі, якія маюць злавіць гук. Праблема ў тым, што ён распаўсюджваецца запаволена. Калі абвестка пачынае гучаць адначасова з усіх дынамікаў, то гукавыя хвалі перакрываюць адна адну і атрымліваецца незразумелая мешаніна. Калі эксперымент пройдзе паспяхова, то гэтыя начы праблему можна будзе развязаць канчаткова. Але для вымярэння трэба, каб у тунэлі ўтварыўся корак, бо аўтамабілі ўплываюць на распаўсюджванне гукавых хваляў. Эксперымент пачынаецца. Для вымярэння навукоўцы выбралі гукі цурчання. Гэтак яны могуць дакладна вымераць, калі гук дойдзе да якога месца. Rolf sagte mir sowas wie nochmal 30 Meter hinter dem letzten regulären Messpunkt noch, also bei minus 80 ungefähr. З дапамогай кампутарнай праграмы можна кіраваць кожным дынамікам паасобку. Акустыкі хочуць, каб абвестка гучала синхронна і была зразумелай. Пры гэтым тэарэтычна трэба актывізаваць дынамікі адзін за адным па чарзе. Гэтак, каб гукавыя хвалі перакрывалі адна адну синхронна. Слухаю. Уключы, калі ласка, гэты тэкст яшчэ раз. Той жа самы тэкст яшчэ раз? Ага, той самы. Важнае паведамленне паліцыі. У тунэлі вялікі затор. Гучыць вельмі выразна, у тым ліку дзякуючы цалкам новай сістэме дынамікаў, якія лепш накіроўваюць гук. Да таго ж акустыкі добра папрацавалі над націскам і паўзамі ў сказе. У тунэлі трэба ўлічваць тое, што працягласць рэха вельмі вялікая, а дзякуючы паўзам наступная частка сказу не перакрываецца рэхам. Auf ein Maß, wo dann die nächste Satzsequenz wieder einsetzen kann und nicht zugedeckt wird von dem restlichen Nachhall.
Для экспертаў па гуку гэта паспяховая ноч. А калі гэтую сістэму усталююць паўсюль, карысць атрымаюць і кіроўцы. Упершыню нехта інтэнсіўна заняўся гэтай праблемай. Мы зразумелі, што гэта магчыма. І з тунэлем гэтай акустычнай катастрофай можна даць рады. Хаця раней у гэта шмат хто не верыў. На пачатку яны сказалі, што гэта немагчыма. Але пробны праект паказаў, што развязанне ёсць. Галоўнае не здавацца. Немагчымага наогул вельмі мала. Гэта датычыць і выпадкаў, калі трэба выкрыць ілгуноў. Пра гэта ў наступным выданні. Гэтая жанчына падманвае ў імя навукі. Наколькі добра, пакажа дэтэктар лжы. А мы даведаемся, наколькі надзейны гэты тэст. Неўролагі маюць свае метады, каб выкрыць ілгуноў, бо мозг можа шмат выдаць пра нас. Больш пра гэта ды іншыя тэмы праз тыдзень. А сёння мы дзякуем вам за цікавасць да праекту «Будучыня». Пакуль.